Анатоль Грачанікаў, «Крывавая балада», светлай памяці аднагодкаў. Ні хмурынкі, ні ветрыка ад Ляцкавіч да Петрыкава, толькі 40 галасоў над маўклівасцю лесоў, 40 дзетак малалетак, 40 чаек у адчаі. Нашы маткі так крычалі, што завяла 40 ветак. Цыц, Рыгорка, не раві, колькі ў цябе крыві, трошкі возьмуць і дамоў, і нашто ім наша кроў? Ні хмурынкі, ні ветрыка, ад Ляскавіч да Петрыкава, толькі 40 галасоў над маўклівасцю лесоў, толькі гэркаюць аўчаркі, канваіры, шнэль, цурук, і прытушваюць цыгаркі аб далоні нашых рук. Наплыве ўспамінаў дым, зноў бачу, нібы надоечы, як хапаюць нас па адным і да шулы прывязваюць стоячы. Хліпнеш раз, хліпнеш два, хліпнеш тры, пырсне кроў у літровую банку, і патухне сонца ўгары зранку. Не чапайце сястрычку маю, не чапайце, лепш ля шулы жывым вы мяне закапайце. Кроў вазьміце да дна, кроў вазьміце, толькі Верку дамоў адпусціце. Круціўся свет у чорных плямах, я на траву валіўся ніц. Навотліў біў у сэрцах прама крывавы шпрыц. Калі ж канчаліся трызненні у сонным хістым праясненні, матулю бачу я, яна ішла кудысьці, нешта пела, але на рукі не хацела ўзяць мяне, і я крычаў, крычаў, пакуль не замаўчаў. Няўжо гэта наш зарачанскі бор? Вунь дзядзька Андрэй, касцёр, няўжо гэта моя нага, рука? Ой, як хочацца малака. А дзе ж Рыгорка, Верка, Надя, Зоська, Клава, Антосік, Ядя, Міхаська, Міколка, Янінка, Адам? А дзе ж гэта? Я сам? Ляцела 40 сарок. Гэта казка, праўда, сынок.